Вітаю! Гэта выпуск навіну на Белсаці і я, яго вядоўца, Наста Печанькова. Сілавікі правялі аблаву ў Гомлі, затрымалі прынамсі чацвярых асобаў. Іхнае пакаяннае відэа апублікавалі ў набліжаным да Губазіку тэлеграм-канале. У гэтых відэа людзі распавядаюць, што іх затрымалі за падпіску на экстрэмісцкія каналы. Была падпісана на экстрэмісцкія каналы. Яшчэ адзін затрыманых заявіў, што ў сваім дыскард-канале цытата вельмі рэзка выказваў сваё негатыўнае стаўленне да вайны ва Ўкраіне. Таксама пад аблаву трапіў студэнт спецыяльнасці правазнаўства Беларускай дзяржаўнай сельскагаспадарчай акадэміі. Яго прымусілі прасіць прабачэння за падпіску на экстрэмісцкі рэсурс, а пасля праспяваць гімн Рэспублікі Беларусь. У Польшы затрымалі дваіх расейцаў, якія распаўсюджвалі матэрыялы з ПВК Вагнера. Пра гэта паведаміў міністр унутраных справаў і адміністрацыі краіны Мар'юш Камінскі ў сваім твітары. Агенцтва ўнутранай бяспекі супольна з паліцыяй выявіла і затрымала двух расейцаў, якія ў Кракаве і Варшаве распаўсюджвалі прапагандысцкія матэрыялы групы Вагнера. Абодва былі абвінавачаныя ў шпіянажы і арыштаваныя. На налепках, што невядомыя распаўсюджвалі на вуліцах польскіх гарадоў, намаляваная сімволіка ПВК Вагнера, надпісы на англійскай «Мы тут» і «Уступай да нас», а таксама QR-код з падрабязнай інфармацыяй пра кампанію. У Польшы пройдзе рэферэндум наконт ліквідацыі плоту на мяжы з Беларусю. Галасаванне запланаванае на 15 кастрычніка. Рэферэндум ініцыявала кіраўнічая партыя ПіС. Згодна з промаролікам, выкладзеным у твітары, партыям палякам прапануюць адказаць на 4 пытанні. Апрача памежнага плоту, яны тычацца продажу дзяржаўных прадпрыемстваў, павышэння пенсійнага веку і прыёму краіны мігрантаў з Афрыкі да блізкага ўсходу. Расійскія вайскоўцы абстралялі Адэсу. Па горадзе выпусцілі 15 беспілотнікаў і 8 крылатых ракетаў. Іх атрымалася збіць, спрацавала супрацьпаветраная абарона. Праз абстрэл у горадзе зруйнаваныя некалькі аб'ектаў. Абломкі ракетаў пашкодзілі будынкі гіпермаркетаў і студэнцкага інтэрнату. Там пачаліся буйныя пажары. Цяпер вядома пра траіх пацярпелых. Дзякуем усім. Обороны. Дзякуй сілам абароны, усім падраздзяленням супрацьпаветранай абароны за высокаэфектыўную працу. Гэты бой яны выйгралі. Я ўдзячны ўсім, хто выконваў правілы паводзінаў падчас паветранай трывогі. Вы проста малайцы. Вы збераглі свае жыцці. Следчы камітэт Беларусі завёў крымінальную справу паводле факту смерці 17-гадовага падлетка. Трагедыя адбылася на пачатку жніўня ў Мсціслаўскім раёне. Маладзён працаваў на адным зернесушыльных комплексаў раёну падчас школьных канікулаў і патануў у яміне са збожжам. У хадзе правярання следчыя выявілі, што хлопец не меў допуску да працы на зернесушыльным комплексе. Гэта і стала падставаю для завядзення крымінальнай справы паводле факту службовай халатнасці, што прывяла да смерці чалавека. Такіх случаев очень много. Их старательно скрывают, боясь огласки и реакции общественности. Ведь далеко не во всех организациях молодые специалисты и дети проходят инструктаж, соблюдаются нормы охраны труда и ведутся соответствующие журналы. Замест 5 гадоў хатняя хімія, 1,5 года калоніі агульнага рэжыму. Суд замяніў меру пакарання гомельскаму барману Глебу Вятошкіну. Яго прызналі вінаватым у распальванні сацыяльнай варожасці і разладу, ды ў арганізацыі ці ўдзелі ў пратэстах. Стала вядома, у якую суму беларускім бацькам абыдзецца сабраць дзіця ў школу. Паводле Міністэрства антыманапольнага ўрэгулявання цэны на школьныя тавары знізіліся у сярэднім ад 3 до 7%. Гэтак агульная цана аднаго поўнага набору, што складаецца са школьнай формы, абутку, канцылярскіх прыладаў, сёлета складае ад 100 до 900 беларускіх рублёў. Міністэрства антыманапольнага ўрэгулявання падкрэслівае, што тавары на прылаўках крамаў пераважна айчынныя. Раней у ведомстве адзначалі, што ў шэрагу гандлёвых маркетаў бацькі школьніку могуць зрабіць куплі ў растэрмінаванні ці крэдыт. Цэнавая надбаўка на тавары ў такім выпадку складае ад 35 до 55%. Судовыя выканаўцы выставілі на аукцыён калекцыю гадзіннікаў Віктара Бабарыкі. Арганізатарам таргоў пазначана унітарнае прадпрыемства «Белюрзабеспячэнне». Усяго прадаюць 9 лотаў, самы дарагі з іх – «Патэк Філіп». Гадзіннік каштуе больш за 47 тысяч беларускіх рублёў. Скончыліся другія гульні краіну СНД, што праводзіцца сёлета ў Беларусі. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў краіны іх наведалі больш за 26 тысяч асобаў.
Усяго беларускія спартоўцы атрымалі больш за 200 медалёў. Іх апярэдзіла толькі каманда Расіі, што мае 288 узнагародаў. Ужо больш як год расійскія беларускія спартоўцы адхіленыя ад міжнародных спаборніцтваў у большасці відаў спорту. Санкцыі ўвёў міжнародны алімпійскі камітэт праз уварванне Расіі ва Украіну, саўдзельнікам якога стала Беларусь волею рэжыму Лукашэнкі. На гэтым я з вамі развітваюся. Калі ласка, ставце ўпадабанні, каментуйце і дзяліцеся нашым выпускам. Поўны агляд падзеяў дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.